З беларускіх калоніяў выпусцілі каля 12 палітзняволеных. Адбылося гэта яшчэ некалькі тыдняў таму. Сёння ж пра гэта паведаміла праваабарончая ініцыятыва «Майда і ты». На Белсаце «Аб'ектыў», з вами Віталь Бабін. Вітаю, спадарства. А што яшчэ сёння ў нас? Наступ ЗСУ пад Курскам. Украінскія вайскоўцы працягваюць захопліваць расійскія тэрыторыі, а лукашэнкаўцы скіравалі ў бок Украіны ажно 8 танкаў. Это бурная имитацыйная дзейнасць Лукашэнкі дзеля адцягнення увагі і дзеля таго, каб паказаць, што ён у справе, ён дапамагае свайму хаўрусніку Пуціну. Ці збіраецца Лукашенко сыходзіць і каго рыхтуе ў якасці пераемніка? Да ўлады будзе прыведзена нейкая вельмі слабая асоба, на якую можна будзе ўплываць. Бітва за ўраджай працягваецца. За аграрыямі на палях назіраюць міліцыянты. Дайшлі до такого крытычнага моманту, што нават раённым уладам трэба, каб хоць нехта працаваў на гэтай зямлі. Наступ украінскай арміі на Курскім кірунку працягваецца. Галоўнакамандуючы Александр Сырскі паведаміў, пад кантроль Украіны перайшлі 74 населеныя пункты. Ідуць цяжкія баі, але ЗСУ прасоўваюцца наперад і бяруць усё больш расійскіх палонных. Працяг тэмы у Кацярыны Гардзеевай. Цяжкія баі распачаліся на подступах да Курскай АЭС. Украінскія войскі займаюць пазіцыі каля населеных пунктаў Курчатаў і Велікае Салдацкае. Паведамляецца пра магчымае ўзяцце гораду Львоў. Ад яго да цэнтру рэгіёну Курску 76 кіламетраў. Добро пожаловать в Курск. Падрабязнасці баявой аперацыі ЗСУ распавёў тэлеграм-канал «Реальная война». Украина заинтересована в том, чтобы создать буферную зону. Ту самую буферную зону, о которой в свое время мечтал кремлевский диктатор Путин. Наши жители, граждане Украины, проживающие на территории Сумской области, постоянно находятся под вражескими минометными и артиллерийскими обстрелами. Центральна площа Суджі. Пра поспехі украінскіх вайскоўцаў паведамляе галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Маўляў, за тыдзень украінская армія ўзяла пад кантроль столькі ж расійскіх тэрыторыяў, колькі расейцы акупавалі цягам года. Слава Украине! Героям слава! Масштабирование российско-украинского противостояния уже вышло за пределы Украины. Фактически, в соответствии с международным правом, создан прецедент, интервенция второй страны, иной страны на территории суверенной Российской Федерации. Но, тем не менее, максимум, на который спромоглись российские чиновники, они организовали правовой режим контртеррористической операции. Аднак аналітыка амерыканскага інстытуту вывучэння вайны не такая аптымістычная. Паводле даследавання, што з'явілася учора, у Курскім кірунку украінскія сілы прасунуліся на 800 квадратных кіламетраў. Але сапраўднага кантролю над гэтымі тэрыторыямі яны пакуль не маюць. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Цягам дня ў сецівы з'яўляюцца відэа з разбітай расійскай тэхнікай і Z-вайскоўцамі, якія трапілі ў палон. За 2 ходкі пацаны 30 типов взяли. У баях на тэрыторыі Курскага рэгіёну удзельнічае беларуска-украінскае штурмавое падраздзяленне Тур-225. Відэа, як байцы адзінкі заходзяць у сало Любімаўка, з'явілася на канале вайскоўцаў. Зачем это Украине, я не понимаю. На фоне звестак з расійска-украінскіх фронтоў лукашэнкаўскі рэжым дэманструе актыўнасць. 3 дні пасля таго, як украінскія войскі вайшлі ў Курск, у Курскую гэту вобласць, Лукашенко адмоўчыўся. Пасля, пэўна, пад ціскам, хутчэй за ўсё, Пуціна распачаў бурную дзейнасць, і была інфармацыя пра збітыя нейкі там 13 дронаў і аскепкі гэтых дронаў на мяжы, і выклік прадстаўніка развяза на Министерство замежных справ. А вот и остатки самого беспилотника. У МЗС папярэдзілі, пралёт беспілотнікаў над тэрыторыяй Беларусі нясе, цытата, патэнцыял радыкальнай эскалацыі вайсковага канфлікту да яго сур'ёзнага пашырэння, у тым ліку на краіны еўразвязу. А вот у нас и основная часть корпуса. Нібыта ў пацверджанні сур'ёзнасці словаў у бок беларуска-украінскай мяжы накіравалі падраздзяленні механізаванага злучэння 8 танкаў.
Гэта бурная і біцыйная дзейнасць Лукашэнкі дзеля адцягнення ўвагі і дзеля таго, каб паказаць, што ён у справе, ён дапамагае свайму хаўрусніку Пуціну, ён вельмі падтрымлівае Расію. І ўсё гэта дзеля вось такіх праяваў. І я не лічу, што ў гэты раз у нас ёсць нейкая небяспека таго, што беларускае войска можа напасть на Украіну. Сёння ж Міністэрства абароны паведаміла пра адпраўку беларускіх ракетных і артылерыйскіх падраздзелаў на вучэнні ў Астраханскую вобласць Расіі. Кацярына Гардзеева, Белсад. І трагічная навіна з Берасцейшчыны. 19-гадовы жаўнер тэрміновай службы скончыў жыццё самагубствам на памежнай заставе каля Пінску. Гэта ўсяго ў 7 кіламетрах ад мяжы з Украінай. Акалічнасці і прычыны здарэння высвятляюць следчыя. Ад 7 до 7,5 гадоў зняволення гэткія тэрміны прысудзілі 4 з 5 фігурантаў так званай справы рыхтавання тэракту на дзень перамогі. Усіх прызналі вінаватымі паводле аднаго крымінальнага артыкулу «Здрада дзяржаве», заявілі ў Генеральнай пракуратуры. Напярэдадні стаўся вядомы вырак яшчэ аднаму фігуранту гэтай справы, 25-гадоваму Валеру Водзіну прызначылі 20 гадоў калоніі і 24 тысячы рублёў штрафу. Падрабязнасці гэтак званай справы рыхтавання тэракту на дзень перамогі прапагандысты распавялі яшчэ летась. Паводле іх, Валер Водзін нібыта быў арганізатарам акцыі і дзеяў на заданне украінскай выведкі. Ён даслаў у Беларусь выбухоўку, схаваную ў электрычных плітах. Астатнія фігуранты, як сцвярджалі прапагандысты, дапамагалі Водзіну, хаця і не ведалі пра выбухоўку. Паўнамоцтвы лідара дэмакратычных сілаў Беларусі маюць пацвердзіць выбары. З такой прапановаю выступіў блок Пракоп'ева-Ягорова і агулам фракцыя «Беларусы» у Каардынацыйнай радзе. Палітыкі заклікалі правесці такое галасаванне да жніўня на лета, а арганізаваць яго мае Святлана Ціханаўская. Якія мэты могуць стаяць за такую заяву, нам патлумачыў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Прыцягненне ўвагі і барацьба за ўладу, палітычная канкурэнцыя, усе элементы, якія ёсць падчас палітычнай барацьбы, што мы цяпер і назіраем вакол вынікаў канферэнцыі «Новая Беларусь», вакол дакументаў, якія там прыняты, і вось па пытанню пра стаўленне да Святланы Ціханаўскай як агульнанацыянальнага лідара. Паводле пратаколу, якія прадстаўнікі дэмакратычных сілаў падпісалі падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» на пачатку жніўня, Святлана Ціханаўская застанецца нацыянальнаю лідаркою Беларусі да правядзення свабодных і сумленных выбараў, або пакуль яна сама не пастановіць спыніць сваю дзейнасць у гэтым статусе. Аднак супраць гэтага выступілі ў тым ліку некаторыя фракцыі ў Каардынацыйнай радзе. Тым часам Лукашенка зрабіў чарговы крок, каб гарантаваць сабе бяспеку пасля сыходу. У крымінальны кодэкс плануецца ўвесці дадатковае пакаранне за пагрозы былому кіраўніку дзяржавы. Гэта на дадатак да спісу гарантыяў, прынятых у пачатку года, і абранне старшынём Усебеларускага народнага сходу. Ці дапаможа гэта дыктатару на імавернай пенсіі? Александр Дегтяров. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. До 8 гадоў пазбаўлення волі. Такая санкцыя новага артыкулу крымінальнага кодексу, што з ініцыятывы Лукашэнкі плануюць увесці за гвалт або пагрозы ў дачыненні дзейнага ці былога прэзідэнта Беларусі. Гэта даволі традыцыйна для дыктатараў, у прынцыпе, яны такое робяць, адчуваючы, што транзіт улады непазбежныя, яны спрабуюць стварыць для сябе гаранты недатыкальнасці і таго, каб іх не маглі прыцягнуць да адказнасці за тое, што яны рабілі, калі былі прэзідэнтам.
На пачатку года Лукашенко падпісаў закон аб гарантыях былому кіраўніку дзяржавы. Па-першае, экс-прэзідэнт становіцца дэлегатам усебеларускага народнага сходу і пажыццёвым чальцом Савету Рэспублікі. Гарантыі ўключаюць дзяржаўную ахову, страхоўку, медычнае абслугоўванне. Прэзідэнцкая пенсія не будзе адрознівацца ад заробку дзейнага кіраўніка дзяржавы. Асобна адзначаная недатыкальнасць былога прэзідэнта і чальцоў ягонай сям'і. Пры змене ўлады гэта ўсё можна вельмі хутка памяняць. Ну, урэшце рэшт, можна проста не звяртаць на гэту увагу. У такіх вот сістэмах аўтарытарных, як беларуская, ніякіх прававых механізмаў гарантыі для былых кіраўнікоў быць не можа. Гэта для Лукашенко выглядае ненадзейна. І, канешне, ён хацеў бы захаваць інструменты контроля настолькі часу, наколькі у яго будзе гэтая мажлівасць. Таму, здаецца, ствараецца кшталту пост старшыні усебеларускага народнага сходу, які нібыта мусіць быць пенсіянерскім, але фактычна туды пераносіцца частка ўлады, якая дазваляе кантраляваць гэтую сістэму. Да таго ж Лукашенко мусіць знайсці пераемніка, які не будзе ствараць для яго пагрозы, мяркуе Андрэй Казакевіч. Да ўлады будзе прыведзена нейкая вельмі слабая асоба, на якую можна будзе ўплываць, якая не зможа кансалідаваць уладу ў сваіх руках. Адзін з прыкладаў перадачы ўлады на постсавецкай прасторы – Казахстан. Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан. Але пасля пазалеташніх пратэстаў і фактычнай спробы дзяржаўнага перавароту Нурсултану Назарбаеву удалося пазбегчы пераследу дзякуючы не гарантыям, прапісаным у заканадаўстве, а асабістым пагадненням з новай уладай, зазначае палітолог Дымаш Альжанов. И вот сейчас Назарбаев, мы видим, сохраняет часть своих активов, нет серьезного расследования в отношении него. И это все держится исключительно на договоренности сторон, на тех компроматах или той информации, которую против друг друга они обладают. И это формирует ту систему сдержек противовесов между ними. Між тым, сям'я Назарбаева пацярпела, нягледзячы на дамовы. Дочь президента потеряла свой статус, члены семьи потеряли свой статус, а часть их активов отобрана, определенное давление на них было, да, то есть и система внутри наказала членов семьи Назарбаева. Шэраг гарантыяў былому прэзідэнту Беларусі распаўсюджваецца і на ягоную сям'ю. На паперы ўсё выглядае надзейна. А як будзе на праўду? Александр Дегтяров, Белсат. Дональд Трамп спадзяецца зноў паладзіць з Владзімірам Пуціным у тым выпадку, калі вернецца ў Белы дом. Пра гэта кандыдат на прэзідэнта США ад рэспубліканскай партыі заявіў у інтэрв'ю амерыканскаму бізнэсоўцу і заснавальніку кампаніі SpaceX Ілону Маску. Размаўлялі Трамп і Маск у сацыяльнай сетцы X, аднак праз маштабную DDoS-атаку інтэрв'ю пачалося на 40 хвілінаў пазней за прызначаны час. Адной з асноўных тэмаў гутаркі сталася расійская агрэсія ва ўкраіне. Дональд Трамп паўтарыў свае тэзісы пра тое, што каб ён бы кіраваў краіною, Крэмль, маўляў, не распачаў бы поўнамаштабнай вайны. У тым жа, што цяпер адбываецца на ўкраінскай тэрыторыі, палітык абвінаваціў дзейнага прэзідэнта США Джо Байдена. Маўляў, той пачаў казаць пра імавернасць уваходу Украіны ў НАТО, што і справакавала расійскае ўварванне. Кожны другі беларус верыць у Бога. Белта апублікавала вынікі новага апытання, зладжанага на замову Дзяржаўнага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Наколькі можна верыць гэтым лічбам і як пачуваюцца вернікі ў сённяшняй Беларусі, Ірына Драфійчук. Палова беларусаў верыць у Бога. Вынікі сацыялагічнага апытання, што сёлета ў ліпені правёў Цэнтр сацыяльна-гуманітарных даследаванняў Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэту, апублікавала Белта. Яны, ў прынцыпе, рэалістычныя, і яны паўтараюць многія іншыя пытанні, але праблема сацыялагічных апытанняў у Беларусі, яна такая, што беларусы не кажуць праўды,
про тое, што тычыцца іх асабістых жыцця і таксама іх палітычных нейкіх сацыяльных пазіцый. Кожны чацвёрты з 1500 апытаных не змог адназначна адказаць на пытанне пра веру. 12,5% рэспандэнтаў вернікамі сябе не лічаць. 6,5% вераць у звышнатуральныя сілы. Пры гэтым тых, хто верыць у Бога, у тэксце прыраўнялі да вернікаў, хоць гэта не адно і тое ж. Вот это люди, якія сказалі, што 50% гэтыя людзі невернікі на самой справе, таковыя. Гэта просто люди, якія лічаць, што ёсць Бог. Одно дело веровать, калі там таинства, всякие обряды, удзельнічаць у іх, а іншае просто лічыць, што Бог ёсць і не. Паводле афіцыйных звестак адміністрацыі прэзідэнта, апублікаваных у 2012 годзе, тады ў Бога верылі больш за 70% беларусаў. Доля ж тых, хто не лічыў сябе вернікамі і хто не мог адказаць адназначна, была меншаю. Адыход ад рэлігіі такой вот практыкуючай, гэта такі агульны тренд у свеце. Таму тут немає нічого такого специфічно беларускага. Сам Лукашенко, хоць і называе сябе праваслаўным атэістам, актыўна паказвае сваю рэлігійнасць, наведваючы царкву прынамсі на Вялікдзень. Падкрэсліваюць важнасць духоўных каштоўнасцяў і ягоныя падначаленыя. Само святое место, в котором мы сегодня собрались, Святый Елисаветинский монастырь, благоприятствует откровенному разговору. Паводле 31-го артыкулу Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, кожны грамадзянін мае права самастойна вызначаць стаўленне да рэлігіі, вызнаваць любую рэлігію і распаўсюджваць свае перакананні. На практыцы ж месяц таму набыла моц новая рэдакцыя закону аб свабодзе сумлення і рэлігійных арганізацыях, згодна з якой рэлігійныя суполкі мусяць перарэгістравацца, а таксама маюць абавязак раскрываць сілавікам асабістыя звесткі вернікаў. Узмацняецца і цэнзура, але нягледзячы на ўсе абмежаванні. Вы просто не уяўляеце, і мы не уяўляем все, наколькі жыццё падпольнае у Беларусі цяпер ідзе, у тым ліку жыццё вернікаў, колькі людзі збіраюцца на малітвы, колькі яны дапамагаюць адзін адному палітвязням, уцекачам з Украіны. І гэта бывае незаўважна, таму што гэта не трапляе ў сродкі масавай інфармацыі па зразумелых прычынах. Ціск жа рэжыму на вернікаў не спыняецца. Першай ахвярай дзяржавы была Менская пратэстанцкая царква «Новае жыццё», якую рашэннем суда ліквідавалі летась у кастрычніку. Для каталікоў закрылі чырвоны касцёл, дзе абяцаны рамонт так і не пачаўся. Пасля 2020 года, паводле экспертаў ААН, больш за 70 беларускіх святароў і рэлігійных лідараў спазналі пераслед і ціск. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларускім аграрыям засталося намалаціць 2 мільёны тонаў збожжа, каб упісацца ў міністэрскі план. Надвор'е спрыяльнае, але ці хапае на палях працоўнай сілы і тэхнікі, ці ўвесь ураджай будзе ўлічаны. Каб не кралі і не бралі хабару, дзяржава накіравала на палеткі назіральнікаў. Вырасла і доля гаспадарак, за якімі не трэба наглядаць. Юлія Цяльпук працягне. Збожжа і рапсу намалацілі 7 мільёнаў тонаў. Да запланаваных профільным міністэрствам аб'ёмаў засталося яшчэ 2. Працаўнікі сельска-гаспадарчай галіны з года ў год забяспечваюць беларусам ураджай. Ад гэтага года на прадпрыемствах АПК поўна інспектараў міліцыі. Змагаюцца яны за харчовую бяспеку. На практыцы ж сочаць, каб кіраўнікі не бралі хабару, працаўнікі не кралі і не злоўжывалі алкаголем. А таксама забяспечваюць гаспадаркі кадрамі з шэрагу беспрацоўных. Такие граждане на организованных милиционерами совместно с руководителями сельхозорганизаций групповых профилактических мероприятиях смогут ознакомиться с вакансиями и трудоустроиться. Те же, кто систематически совершает правонарушения в состоянии опьянения и не стремится работать, будут направлены в лечебно-трудовые профилактории. Выбирать доводится паміж працою з нізкім заробкам у калгасе і дармовую працаю ў зняволенні за калючым дротам. Кіраўнікі раёнаў маюць як умеюць змагацца з наступствамі скарачэння колькасці насельніцтва на сяле. Інакш раён стане яшчэ больш датацыйным. Калі гэта ўбачыць наверсе, надаюць па галаве. Дайшлі да такого крытычнага моманту, што нават раённым уладам трэба, каб хоць нехта працаваў на гэтай зямлі, нават калі гэта ідзе ў разрэз з камуністычнымі ўяўленнямі Лукашэнкі пра эканоміку і пра тое, як на зямлі трэба працаваць. Эксперт даследчай групы Беларусь-Украіна-рэгіён Варшаўскага універсітэту Александр Папко апублікаваў даследаванне, якое паказвае правал праграмы шматмільярдавых уліванняў
у калгасы. Тыя будавалі кароўнікі і набывалі тэхніку не за свае заробленыя грошы, а за бюджэтныя. Таму інвестыцыі прыкладна раўняюцца датацыям. Дзяржава паступова пазбаўляецца стратных гаспадарак, прывязвае іх да буйных дзяржаўных ці рынкава арыентаваных прыватных прадпрыемстваў. У той жа час расце колькасць дробных фермерскіх гаспадарак. Па ўсёй краіне яна вырасла прыкладна на 75%. Але гэта адбываецца, весь гэты працэс пайшоў толькі у мінулым дзесяцігоддзі, а больш маштабна пасля 2019 года. Гэта значыць, всяго за 5 гадоў. На прыкладзе Бешанковіцкага раёну Александр Папко паказаў, што цягам 5 гадоў там збанкрутавала палова калгасаў, а колькасць самаакупных фермераў вырасла ўдвая. Прыватнікам, гаспадарам на зямлі непатрэбныя міліцэйскія нагляднікі, выкарыстанне прымусовай працы і бясконцыя нарады. Я так не магу уявіць, каб дзе-небудзь у Польшчы ці ў Літве прэзідэнт або там і меншы кіраўнік збіраў нарады па тое, як гадаваць свіней або як даіць кароў. Не стануць таксама загадваць, у каго набываць сыравіну і запчасткі, цана якіх уплывае на канчатковы кошт вырабленага сельгаспрадукту. У суседнім раёне дырэктару льнозавода званілі зверху і прымушалі яго: ты мусіш купіць насенне лёну у там-то і там. Ён кажа: я знайшоў амаль у 3 разы танней, я куплю не. Інакш ты працаваць не будзеш. Але гэта ўжо тонкасці вядзення бізнесу, уласцівыя луканоміцы ў цэлым. Юлія Цяльпук, Белсат. А ў Мазыры адмянілі кіеўскія котлеты, знаёмыя многім кулінарныя вырабы. У фірмовых крамах камбінату «Зара» цяпер прадаюць пад назваю «Вкусныя с масліцам». Дэўкраінізацыя закранула і палтаўскія котлеты, якія цяпер маюць найменне «Нежныя». Увагу на замену звыклых назваў полуфабрикатаў звярнула жыхарка Мазыра, якая апублікавала пра гэта відэо ў тыктоку без каментара. Забежала в дыры от Зари. Все котлеты переименовали. Теперь полтавские это не полтавские, киевские это не киевские. Потом сброшу фото. І да навінаў надвор'я заўтра ў Беларусь вяртаецца спёка. Ужо ў гэтую пятніцу і суботу слупкі тэрмометраў пакажуць да 34 градусаў.